Па-беларуску скажам маланка, бліскавіца, бліскаўка. А ў прозе знойдзем такія радкі. Хмары, як непрытомныя, паўзлі ўсё бліжэй і бліжэй к сонцу. Халодны вецер гнаў з дарог пыл і, скруціўшы ў стоўп, растрасаў з боку ў бок. Брызнуў дождж і ударыў пярун. Глянуўшы на сілу навальніцы, страпянуўся дуб і, выпрастаўшы шырокія грудзі, прыгатаваўся спаткаць націск, як калісь. Тым часам хмары ўжо напаўзлі на сонца, згасілі яго і сунуліся ў цемнаце далей. Задрыжэлі цененькія дрэўцы, прылеглі да зямлі і чакалі смерці. Задрыжэў і дуб, і пад дзікім націскам ветру пачала хіліцца яго зялёная крона.